беларускай. Прывітанне ўсім! З вами Багуслаў і Ілья з YouTube-каналу Кола Агляду. І сёння мы вам распавядзем пра новую беларускамоўную лакалізацыю гульні Feudal Alloy, ці феадальны сплаў. У гэтым відэа вы даведаецеся пра аспекты і асаблівасці геймплея, а таксама пра складанасці паўстання гэтай лакалізацыі. Таму прыемнага прагляду. Феадальны сплав. Падстаў плячо, дай руку, выслухай гісторыю пра неверагодныя перамогі мінулага. Так протагоніст бавіў час за дапамогай старын, якія ціха іржавелі. Далей ад усіх сварак свету. Але нішто не вечна, а мір тым больш. Злыдні выкрадаюць самае важнае, што ёсць у гэтых дабракоў – аліва і памяткі аб здзяйсненнях мінулага. Наш андроід? Робот? Рыбат? Адпраўляецца ў неверагоднае, небяспечнае падарожжа ў вельмі незвычайным свеце. Сапраўды, сярэднявечны тэхнапанк, дзе рыбы не сталі мадыфікаваць сваё цела, а проста дадалі родныя акварыумы ў розныя механізмы. Адным падабаецца адчуваць сябе рыцарамі, а іншыя і палётаць не супраць. Візуальнаму стылю могуць зайздросціць дарагія мультфільмы, ды і для ўспрымання выкарыстоўваюцца тры планы. Пярэдні – рэдкія элементы наваколля, якія праносяцца перад вачыма і надаюць рысоўсы жвавасці. Задні – пейзажы амаль чыстай прыроды і вельмі цёмных далечынь пячор. Лакацыі не бліскаюць разнастайнасцю, а касметычныя дробязі застаюцца менавіта дробязямі. Адчувайце ноткі метроідваніі? Калі так, то маеце ўяўленне працэсу. Уяўляйце скачкі над бяздоннымі прорвамі, асцярожнасць ля мноства пастак і прачуваеце сутычкі з велічэзнымі босамі. Так, але не. Людзі, якія адказваюць за напаўненне свету ворагамі і логікай шляхоў, недастараліся. Саскоквайце ў невядомасць або падымайцеся скачкамі па драбнюткіх прыступках, скачыце над шыпамі, паглыбленне з ворагамі ці яны вышэй, скачыце туды-сюды, каб не атрымліваць пашкоджанні. У гэтым свеце павінны быць трусы і дасягненне мільён скачкоў. Разнастайнасць уносіць сістэма кастамізацыі. Зброю, рукі, ногі, галаву і цела – тыя самыя часткі экіпіроўкі, якія так-сяк уплываюць на знешні выгляд і характарыстыкі. Выпадаюць вельмі рэдка, але ў мясцовых крамах заўсёды даступныя, калі гаманец дазваляе іх прыкупіць. Усе гэтыя прадметы даюць бонусы да ўрону, брані, запасаў алівы, якая выконвае функцыю здароўя, і да астуджэння. Апошняе, яно і зразумела, гэта малады механізм, даволі гарачы. Характарыстыка змяняе знаёмую нам трываласць. Частота удараў колюча-рэжучай паскарае награванне і робіць жалезнае цела ўразлівым. Ёсць два шляхі дзеянняў. Першы. Адступаем, уцякаем і ускокваем ад ворага, пакуль не астынем натуральным шляхам. Альбо другі. Адбягаем, ужываем астуджальны сродак і становімся ўразлівымі з-за працяглай анімацыі працэсу. Здаецца, што ў гульні ёсць індывідуальнасць і павінна быць падарункам для фанатаў жанру, але занадта падобная сама на сябе. Новыя здольнасці або недаступныя месцы адкрываюцца па меры праходжання і губляюць Слухай, як будзе рэіграбельнасць? Рэгульнябельнасць. І губляюць рэгульнябельнасць. Першы босс з'яўляецца праз пару гадзін і некалькі бітваў на арэнах. Ёсць верагоднасць, што многія не змогуць дацярпець да гэтай сустрэчы, а пасля яе і пачынаецца весялосць з разнастайнай экіпіроўкай, складаныя бітвы з босамі і магчымасцю абараняцца. Адна з прычын заўчаснага прыпынку – гэта музыка. Такія думкі сустракаюцца ў рэцэнзіях ад выданняў альбо простых гульцоў. Медзівал мелодыя даволі аднастайная і пераследуе на працягу ўсёй гульні. Але калі гуляеш з беларускай лакалізацыяй, то ўзровень пакут знаходзіцца на нулі. Музыка выдатна спалучаецца са светам і тэкстам. Быццам ВКЛ пайшло па альтэрнатыўным шляху развіцця. Ну добра, годзе нам тут мыць пра гульню. Мы пра яе кажам проста таму, што яна беларускамоўная. За пераклад адказваў Квадрат, хай далей ён і адзьмуваецца. Квадрат Лакалізевіча. Першы кантакт з творцамі адбыўся ў сакавіку 2018-га. Тады я ўпершыню ўбачыў гульню. Ад творцаў я атрымаў ключ да альфа-версіі і абяцанне падумаць наконт пераклада на беларускую. Сам пераклад пачаўся дакладна 1 ліпеня таго ж года. Арыгінал файлаў выглядаў як табліцы ў Google Docs. Адну з іх для беларускай мовы і трэба было запоўніць, каб пераклад патрапіў у гульню. Галоўнымі праблемамі былі дзве рэчы. На пераклад быў толькі месяц і мова арыгінала. Перакладаць трэба было з чэшскай, і сам я гэта зрабіць не мог. Першае не вельмі пужала, бо тэксту было 5 старонак ці 2000 слоў, а вось з чэшскай пытанне іншае. Я нават хацеў сам перакласці з ангельскай, але і ішло павольна, і было пачуцце, што трэба лепей. Тады я і знайшоў Ганну Снежань.
Яе мне параіла сястра, бо яны ні то разам вучыліся, ні то мелі супольных знаёмых. Каб была магчымасць сачыць за перакладам, абмяркоўваць спрэчныя моманты, ды і ўвогуле рабіць усё як мага прафесійней, я перанёс увесь тэкст у платформу OneSky. Рэкламаваць не буду, бо самі можаце паглядзець, што за яна, але скажу, што я звязаны з гэтай платформай крыху больш, чым проста карыстальнік. Дакладна праз месяц, 1 жніўня, пераклад быў скончаны. Творцы гульні падзяквалі, запыталі імёны перакладчыкаў, каб дадаць у спіс удзельнікаў, і на гэтым праца не скончылася. У сярэдзіне кастрычніка, пасля некалькіх абнаўленняў тэксту, творцы запыталі, ці хочам мы свае імёны ў цітрах лацінкай ці кірыліцай. Сэнс быў у тым, што яны не знайшлі дармовага шрыфту, які б падтрымліваў і лацінку, і кірыліцу, і выглядаў бы дастаткова добра. Тады я, у чарговы раз, прапанаваў сваю дапамогу дадаць кірылічныя гліфы ў шрыфт. І лёс, а калі дакладней два незвязаных паміж сабой знаёмых, параілі мне Аляксея Коваля. Дзякуючы яму, у сакавіку 2019 года у гульне і з'явіўся кірылічны шрыфт, які добра пасуе да арыгінальнага. Ды і акрамя гэтага Аляксей робіць цудоўныя шрыфты. Скарына 2017, напрыклад. Вось такі шлях да перакладу і лакалізацыі, які заняў цэлы год і пэўную колькасць грошай. Ёсць, канешне, некаторыя хібы, якія я заўважыў не так даўно, але выправіць іх ужо няма магчымасці, бо творцы не абнаўляюць гульню. І дакладна праз гэта добры кірылічны шрыфт так і не дайшоў да версіі на Nintendo Switch. Nintendo Switch. Дзякуй лакалізатару за старанне і падрабязнасці. Здароўя яму, жонцы, дзецям, сабачцы і хай працягвае радаваць сваімі новымі поспехамі. А мы сёння ўсё. Дзякуй вялікі за прагляд. Подписывайтеся на кола агляду, мы амаль ніколі нічога не посцім, але вы ўсё роўна падпішыцеся. І, вядома, гуляйце ў Feudal Alloy па-беларуску.